мы сейчас будем переходить к не менее важной и интересной теме внешней политики «Восток и Запад». И поговорим про то, как мы видим отношения международные, нашей любимой Родины с другими странами мира, в том числе и все страны, где белорусская диаспора живет, и где еще не живет, туда мы обязательно приедем. Поэтому я передаю слово тщательному человеку Франку Вечорке, журналисту, медиа-аналитику, вице-президенту Digital Communication Network, преподавателю колледжа Европы. Добрый день усім. Вельмі рады усіх бачыць тут, на гэтым кангрэсе. Сапраўды гэта марафон. Тых, хто тут ужо 19 гадзін сядзяць, не выходзячы, тым вялікі рэспект і павага. Я хацеў прадставіць сёння цудоўнейшых гасцей, людзей, якія даўно працуюць у беларускай дыпламатыі, у міжнародных адносінах і ў палітыцы, якія будуць сёння адказваць на вельмі складаныя пытанні. Гэта тут прысутныя шаноўныя Андрэй Саннікаў, дыпламат і былы кандыдат на прэзідэнта, Ігор Ляшчэня, дыпламат, які сапраўды ўзарваў, не пабаюся это сказаць, беларускі інтэрнэт сваёй смеласцю і мужнасцю, і сапраўды гонар, што ёсць такія людзі, і гэтыя людзі зрабілі правільны выбар у апошні час. Сергей Навумчык, які быў мой калега па Радыё Свабода, але прадстаўляе Раду БНР і дэпутат Верхоўнага Савету, як яго прадставілі і пісьменнік яшчэ у дадатак да ўсяго. Не пісьменнік, Сергей ківае. Ну добра, не пісьменнік. Вось. І Аскар Валер Цапкала, які быў кандыдатам на прэзідэнты, якому не дазволілі дайсці да канца гэтую дыстанцыю. І Валер таксама зараз вымушаны знаходзіцца за мяжой. Я думаю, што давайте пачнем. У нас з вами ёсць 57 хвілінаў. Я думаю, што тут ёсць некалькі блокаў, якія нам трэба абмеркаваць за сёння. І плюс, я спадзяюся, будуць пытанні з аўдыторыі. Першае, гэта нам трэба зразумець, што ж адбываецца з беларускай дыпламатыяй, якая пазіцыя Беларусі цяпер, хто з'яўляецца нашымі саюзнікамі, якое пазіцыянаванне для нашай будучай Беларусі мы маглі б сфармуляваць на будучыню. Вось, і, можа быць, я тут пачну з пытання да Андрэя Саннікава, так? Бо Андрэй Саннікаў хіба мае досвед дастаткова моцны і ў дыпламатыі, і ў палітыцы, і сочыць за ўспрыманнем Беларусі ва ўсім свеце. І тут мне пытанне да спадара Андрэя, вось, што адбываецца, ў прынцыпе, як вы вось гэтую эвалюцыю беларускай дыпламатыі і міжнародных адносінаў і пазіцыянавання і ўспрымання Беларусі ацэньваецца? Ці як успрымаюць Беларусь цяпер падчас гэтых пратэстаў, ці по-іншаму, ці адрозніваецца гэта ад таго, што было 10, 20 і 30 год таму назад? Спадар Андрэй? Добрый вечер, шановная грамада. Так, сапраўды, я даволі так прынцыпова ставлюся да гэтага пытання. Я лічу, што беларуская дыпламатыя скончылася ў 96-м годзе, таму што пасля узурпацыі ўлады гэта ўжо была не дыпламатыя, гэта была прапагандысцкая установа такая, якая абслугоўвала дыктатара, узурпатара ўлады. І таму вось тое, што рабілі прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, журналісты, аналітыкі, грамадскія дзеячы, вось гэта была дыпламатыя. То бок народная дыпламатія, як гэта называецца, стала сапраўднай дыпламатыяй, а тое, што называлася Міністэрствам замежных спраў, гэта стала такім органам дыктатуры, які і абслугоўваў дыктатуру. І таму сорамна было, калі вось вымушаны былі, нейкія пэўныя людзі, якіх я лічыў прыстойнымі. Я называў гэта эрозіяй асобы. Вось гэта эрозія асобы была для мяне відавочна, калі гэта адбывалася і калі я сутыкаўся. Не шмат я сутыкаўся з былымі калегамі, але сутыкаўся. То бок, вось зараз успрымаецца менавіта не праз дыпламатыю. Зараз я казаў і кажу сваім сябрам, сваім людзям, з якімі я працаваў, прафесійна працаваў дыпламатам, і грамадскім дзеячам і установам, што вы чакаеце, чаго вы чакаеце? Вось Лукашенко пайшоў вайной і ў тым ліку на дыпламатаў. Ён відавочна зараз, што вось галоўнымі
аб'ектамі гэта Літва і Польша ў яго сталі. А чаго вы чакаеце? Чаму вы не выганяеце вось гэтых тых амбасадараў, якія яшчэ не перайшлі на бок народа? Таму што гэта проста ганьба, тое, што яшчэ ёсць пляцоўкі дыктатара, якія працуюць быццам бы як прадстаўнікі Беларусі. Нема такіх прадстаўнікоў Беларусі ў афіцыйных установах зараз. Проста няма. Просто калі яны абслугоўваюць зараз забойцаў, гэта ўжо нават не тое, што прапагандысты, гэта людзі, якія ўдзельнічаюць у крымінальных злачынствах. Гэта так. І давайте, калі вось... Я заўсёды казаў, што семантыка вельмі важная. Нельга называць мягкім аўтарытарыем дыктатара. Нельга называць вось тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта некім сутыкненнем паміж уладамі і грамадствам. Не, гэта акупацыйная ўлада вядзе вайну з Беларусю, з сапраўднай Беларусі. Вось калі мы пачнем прытрымлівацца слушнай семантыкі, мы, можа, зразумеем і свет і Беларусь больш добра і эфектыўна, і гэта будзе выкарыстоўвацца на карысць Беларусі, а не на карысць Лукашэнкі. Зараз вельмі важна, і зноў-такі хацеў бы падкрэсліць, асабістая пазіцыя кожнага. Вось мы бачым, што адбываецца ў Беларусі. Вось гэтыя дэманстрацыі з 200 000 людзей, асобаў, гэта кожная асоба праявіла асабістую мужнасць і выказала асабістае самаахвяраванне. І вось гэта павінна быць прынцыпам і прыкладам для ўсіх у нас, і тым ліку тых, хто яшчэ не прыняў таго рашэння, якія павінны прыняць. Дзякуй, спадар Андрэй. Тут я адразу да спадара Ігара Ляшчэня звярнуся. Спадар Ігар, вы, Андрэй так ускосна сказаў, што не было дыпламатыі. Сапраўды ўсе тыя, хто працавалі ў МЗС, абслугоўвалі рэжым досыць доўгі час. Што для вас памянялася? Чаму вы вырашылі сысці менавіта цяпер? Ну, знаете, конечно, где-то что-то накипело, но с другой стороны, здесь было очень очевидное событие, когда во мне гражданин должен был переступить через посла. И я честно говорил, что у меня тогда был свой кодекс чести. Я честно сказал, что проголосовал за Лукашенко. Не потому, что его любил, потому, что меня назначил послом. Но я решил, что я просто не буду фальсифицировать выборы, этого достаточно. Оказалось, недостаточно, идет логика событий. То есть такое выражение, что посол должен уметь продать то хорошее, что есть, и заставить собеседника видеть это хорошее, но не видеть плохое. Но в данном случае, знаете, конечно, я не циник, вопрос не в том, что продавать. В данном случае было просто очевидно, что нет того, что можно было защищать. Я много говорил о том, что я внимательно смотрел все официозные заявления. Как и все послы, я целую неделю ждал, что наконец МИД пришлет. И где-то последней профессиональной точкой была вот эта лабуда, которая пришла, и очень неубедительные видео, которые не соответствовали информации о 200 этих ОМОНовцев с переломанными спинами. То есть то, что вся власть целую неделю собирала по всей стране. То есть здесь было, в моем понимании, это было тот момент, когда уже точно нельзя себе придумать оправдание типа, ну у нас же все развивается. Да не развивается ничего, да у нас же это хорошее. То есть здесь вот тот момент, когда непрофессионально и самое главное по-человечески зацепиться было просто не за что. Але ж многія дыпламаты, бачыце, не перайшлі. Вы б ім зараз руку паціснулі, ты, якія працягваюць служыць і апраўдваць рэжым? Знаете, про это не думал. Я думал только про то, что, наверное, я не буду осуждать большинство тех, кто еще сидит в аппарате. Хотя бы потому, что им просто некуда идти. Многим некуда идти. Да? Вот я пошел в никуда, я в никуда сижу. Но я как бы осознал, да, пойду в никуда, а дальше как будет. То есть у всех разные ситуации. Я точно знаю, что им всем там очень некомфортно. Я знаю, что достаточно много людей ушло, но мои коллеги правильно говорили, сейчас от внешней политики осталось только, что МИД не заметит потери бойца. Да? То есть политики-то там осталось. На Москву смотреть, ну и куда-нибудь южнее или еще восточнее.
Дзякуй, гаспадар Ігор. Я тут хочу перамясціцца вот пра Маскву пачалі гаварыць, і тут гаспадара Валера Цапкала, так? Таму што Валера Цапкала заўжды стараецца балансаваць. Я зразумеў ва ўсіх выказваннях і каментарах, што ў прынцыпе Расія ўсё адно нашым саюзнікам ёсць, была і будзе. Вот, гаспадар Валер, вот вы служылі, працавалі паслом у Злучаных Штатах Амерыкі, так, у пачаткі, скажем так, Лукашэнкі, потым будавалі вось эту сучасную беларускую дзяржаву. Вось, але як эвалюцыянавалі вашыя погляды за гэты час, і ці адрозніваюцца погляды Валерыя Цапкала цяпер і Валерыя Цапкала дыпламата пасла ў ЗША 20 с нечым годов тому? Ну, я не могу, конечно, согласиться с утверждением, что там, начиная с 96-го года у нас отсутствует дипломатия, у нас отсутствует самостоятельная или какая-то внешняя политика, и что все послы, все дипломаты являлись просто прислушниками режима, потому что каждый это воспринимал по-своему, кто-то это воспринимал как просто служба Беларуси, и не обязательно, значит, служба какому-то одному конкретному человеку. По крайней мере, я лично это именно так и воспринимал. И, собственно говоря, находясь в Соединенных Штатах Америки, я основной фокус, конечно, делал и продолжаю делать. То есть для меня гораздо важнее является экономическое сотрудничество, вовлеченность, так сказать, вот, в различные западные структуры. И я понимал о том, что США, да, и, собственно говоря, страны Запада, это являются источником инвестиций, источником технологий, источником новых знаний, источником, как мотивировать и знаний, как мотивировать сотрудников на предприятии, как вообще функционирует современная экономика, что там многому можно чему научиться, можно научиться, как реформировать сельское хозяйство, как реформировать образование, как реформировать здравоохранение. То есть достаточно многие вещи, и у нас, в частности, не получилось сделать, естественно, тогда, в конце 90-х, когда я привел Джон Дир, и Лукашенко отказал, так сказать, в партнерстве между тракторным заводом и Джон Диром. Потом Моторола хотела вложить $64 миллиона в наш интеграл, вот, и Лукашенко отказал, тогда просто пошла хорошая конъюнктура, $30 миллионов от россиян были получены, и он их вложил в интеграл. Это, конечно, не помогло, потому что здесь гораздо важнее даже не просто деньги давать, а именно быть интегрированным, правильно интегрированным в мирохозяйственные связи. Ну и в конце концов, когда понятно было, что с государственными предприятиями, значит, здесь дело иметь было нельзя, мы начали создавать Кремниевую долину. Я вот, в частности, познакомился с Аркадием Добкиным, который тогда только это начинал, прошелся по многим компаниям, в том числе Intel, там, значит, и прочее, и попытались их каким-то образом завести в Беларусь. Так был создан парк высоких технологий. Кстати, я хотел бы сказать, что именно благодаря созданию вообще индустрии айтишной, благодаря созданию индустрии программирования у нас и появился вот такой вот огромный класс людей среднего класса. Это не тех, кто Лукашенко называет средним классом, что людей, которые по $500 получают и больше, да хоть по $2000 и больше. Он, ОМОНовец, получает $2000, проститутка тоже $2000, да, но это не средний класс, потому что они зависимы, так сказать, от работодателя, они зависимы от хозяина. Средний класс — это именно тот слой людей, которые зависимы только от самих себя. И индустрия как раз программистов, и она заключается в том, что они являются как бы свободными агентами, носителями каких-то уникальных знаний, и их нельзя заставить делать что-то, их не может заставить делать что-то руководитель, да, потому что они тут же перейдут в другую компанию или тут же перейдут на другую или в другую страну едут. Поэтому создание вот этого вот класса, который у нас в виде ПВТ сегодня существует, не знаю, сколько там, около 70 тысяч программистов, вот, это тоже все-таки результат в определенном смысле нашей дипломатии. Без него бы мы имели сегодня, так сказать, вот, просто государственно управляемое предприятие, государственное, которое бы финансировались за счет дотаций со стороны России. Вот, собственно говоря, ни для кого, наверное, это не секрет. Вот. И что касается, допустим, вовлеченности этой индустрии,
Вот. Надо понимать, что она на 90% это индустрия, которая завязана на Западную Европу и которая завязана на США, вот. И лишь на 5% она завязана на Россию и страны СНГ, ну, в частности, там Казахстан, Азербайджан, активные, так сказать, как бы потребители наших услуг и наших продуктов. Вот. Поэтому я думаю, что не только так рассуждал я, когда работал послом, я уверен, что так рассуждали все, и Игорь Лещеня, и Остапенко, и Павел Латушко, и Сергей Мартынов. Я Сергея Мартынова встретил в 2010 году, вот когда эти все события были, конечно, и с Андреем это тоже было, естественно, так сказать, он поднимал тогда вот эту вот первую волну, которая шла, да, мы это, естественно, все прекрасно помним, и мы отдаем отчет, что первые, как бы, так сказать, любимчики, да, они по Библии идут на заклание в определенном смысле. И мы не знаем, кстати, к чему пока приведет вторая волна, откровенно говоря, да, но мы просто понимаем о том, что она в некотором смысле более активная сейчас, раз, и б, она просто настолько очевидна, вот эти язвы этого режима обнажила, что если сейчас, если там 10 лет назад это было понятно для определенной группы интеллигенции, которая прекрасно чувствовала этот режим, то сейчас уже каждый белорус представляет себе, в чем его сущность, да, то есть представляет себе хорошо и природу этого режима, и самое главное, значит, обнажился, так сказать, Лукашенко, который 10 лет назад еще не верили, что он просто власть ради власти. Вот, ну ладно, я, наверное, немножко... Да, спар, Валера, тут вы добра перейшли до Лукашэнкі. Да, давайте. Много. Так, мы яшчэ вернемся до гэтага поінту. Ёсць пытанні, і ўсе пытанні мы заўважаем, так, я абавязкова іх задам, але вот тут пра Лукашэнку пытанне, так, і вот спадар Сергей, напрыклад, ніколі не меў, напэўна, маральнага выбару за Лукашэнку ці без, заўжды бы пазіцыя была у Сергея Навумчыка паслядоўная. Ось, але пытанне, можа быць, спадар Сергей, ўсё-таки, калі б такія людзі, як вы, заставаліся ў нейкай сістэме, ці працавалі б дыпламаты ў Лукашэнкі, то не было б таго, што ёсць цяпер. Ці згодныя вы з такім сцверджаннем? Ці можа сапраўды варта было не рэвалюцыю рабіць, а эвалюцыю рыхтаваць, убудоўваючыся ў сістэму, як вось спадар Валер і Анатоль Котаў шмат гадоў працавалі, нешта развівалі з аднаго боку, неяк спрыялі рэжыму, магчыма, але з іншага боку не было б, напрыклад, без Валерыя Цыпкала хутчэй за ўсё ПВТ. Ось, як вы... Ці ўсё было зроблена так? Ці памянялі вы ваши погляды, стратэгіі, падыходы? Дзякуй, Франак. Па-першае, дзякуй за запрашэнне ўзяць удзел у такім кангрэсе прадстаўнічым, такой секцыі. Тут зараз падумаў, што я адзіны з удзельнікаў, акрамя цябе, Франак, хто не мае звання надзвычайнага і паўнамоцнага амбасадара. Ну, сапраўды, мяне як у былога дэпутата не было ніколі ў гэтым сэнсе выбару, таму што мяне проста з моманту знаёмства, нават не ў траўні, у красавіку 90-го года з Сашам Лукашэнкам знікла такая, так сказать, узаемная антыпатыя. Да гэтага пытання, што ты задаў наконт, ці варта было ісці ў сістэму, ну, фактычна, у нейкім сэнсе вот наша гэта дэпутацкая апазіцыя БНФ, 30 чалавек, яна і з'яўлялася часткай сістэмы, толькі сістэмы заканадаўчай улады. Значыць, ісці ў выканаўчую ўладу не было ніякай магчымасці, бо Кебіч просто, вот ён часам і зараз гаворыць, што вот я прапановаў, не, нікому практычна з дэпутатаў прапаноў такіх не было. Было толькі две прапановы, правда, я хочу сказаць. Сергею Слабчынку, ён узначаліў дзяржзнак, это нават была просьба Пазняка да Кебіча, і заняўся выпускам беларускіх грошай, і мне Кебіч прапанаваў пасаду генеральнага дырэктара Белінфарма, тады так называлася Белта. Ну, я быў вымушаны адмовіцца, таму што разумеў, што я апынаюся ў такім коле, вакол мяне, так сказаць, былі все яго людзі, я просто реально нічога не змог бы зрабіць. Іншых ніякіх прапаноў ва ўрад не было. Калі б Кебіч рабіў такія прапановы ва ўрад, ісці, скажем, ну, хай не депутаты, бо калі депутат ідзе міністрам, ён мусіць здымаць класе депутатскі мандат, Конституцыя это забараняла сумяшчаць. А то хаця б, так сказать, актывістаў Народного фронта. Народный фронт быў 30 тысяч чалавек. Команда Пазняка, можна паглядзець на Ютубе, это дактары, кандыдаты навук, 2 акадэміка, нават 3 віцэ-прэзідэнта акадэміі навук былі.
былі людзі. І, конечно, калі б такія прапановы былі, трэба было б ісці. Устроиваться, увінчвацца, так я разумею, в гэтым сэнсе у сістэму. Вот якраз таки зноў жа скажу, што у выканаўчыя структуры устроіцца не было ніякай магчымасці. Это быў сапраўды парадокс, што апазіцыйная партыя, галоўная апазіцыйная партыя, маючы там 10% у парламенце, не мела ніводнага месца, ніводнай выканаўчай структуры, калі зноў жа не браць вот таго слабчынку, ніводным райвыканкаме, был выканкаме, міністэрстве гэтак далей, хаця былі людзі, якія нам сімпатызавалі, і в міністэрстве замежных спраў, і недзе яшчэ, але іх было вельмі, так сказать, мала. Ці не шкадую, не шкадую, тому што вот, ну, ты ўжо згадаў, ты Валерый Цепкало, так, парк высокіх тэхналогій. Ну і што парк высокіх тэхналогій? Само по сабе, конечно, это было вельмі добра у дэмакратычнай дзяржаве і для папаўнення бюджэту. Мы ведаем, што это фактычна ўжо бюджэтаўтворнае было прадпрыемства, так сказать, можа быць, на ўзроўні, калі не больш Беларусь-Калія. Але куды ідуць гэтыя грошы? Гэтыя грошы ідуць, так сказать, вот, паглядзіце, амуніцыя, колькі там на кожным амонаўцу, так? Колькі атрымлівае гэты амонавец, уже было сказано, 2000 доляраў. І гэтак далей. Таму пры Лукашенку адназначна не. Пры Лукашенку адназначна не, і тым больш і не было ад Лукашэнкі такіх прапаноў, і мы б і не пашлі, але ён зрабіў, ведаеце, значна горша. Вот гэты клас, ну, нават не клас, а групу, якая выгадавалася на працягу 5-6 гадоў, і дэпутатаў апазіцыі БНФ, там, і нейкіх актывістаў ён просто вырезаў. Тады Верховный Совет не быў прапушчаны ніводны дэпутат. Вот нам не хапала вот 60 галасоў на выбарах, вот 30 галасоў Голубеву не хапіла. Вот дзіўна, да, вот 49,9% усе набрали. Там, ну, хто больш, так сказать, хто дакладней там менш, ну, але недзе так, не хапала галасоў. І фактычна тыя людзі, якія, ну, рэальна ў 91-м годзе стваралі гэтую дзяржаву, стваралі праект дэкларацыі аб суверэнітэце, яны просто былі вышыблены, выбітыя з палітыкі. Ну, скажем, у 55-60 гадоў, это большасць, это самыя маладыя мае, так сказать, калегі, я, відаць, самы малады, там, 58 гадоў, да? Ну, ужо ісці назад, ну, тоже павінны больш маладыя рабіць. Таму все ж таки я разумею вот гэты выбор, які рабілі калегі. Ну, першым зрабіў гэты выбор у 96-м годзе Андрей Саннікаў. Як нам казалі, што тады, ну, мы ведаем, што таксама пайшоў з пасады Александр Сасноў, які ўзначальваў Міністэрства працы. Ён таксама, між іншым, падпісваў некаторыя заявы дэпутатаў БНФ. Пайшоў прэм'ер Михаил Чигир, і все. Вот гэтыя тры чалавекі пайшлі, Саннікаў, Чигир і Сасноў, з урада супраць рэферэндуму, нелегітымнага рэферэндуму, які праводзіў Лукашэнкі. 3 з усяго чынавенства. Ну, зараз мы бачым, што працэс, так сказаць, відаць, ідзе, але таксама это яшчэ зусім не тое, каб мы маглі гаварыць пра раскол у чынавенстве, напэўна, раскол у дыпламатыі. Хаця, конечно, МЗС в силу адукацыі, в силу ведання замежных моваў, ну, людзі значна больш прагрэсіўныя. Хаця вот мы крыху, я так бачу, адсоўваемся ад нашай тэмы, но але... Так, вось я тут хацеў зараз, мы паговорили пра мінулае, мы разабраліся з мінулым, што было, і выснова такая, што ўсе пераходзяць у нейкі час, усе ў нейкі час павінны зрабіць выбар, так, як яны працуюць, каму яны служаць, як яны бачаць сваю ролю як дыпламата ці спецыяліста па міжнародных адносінах. І гэты выбар нехта зрабіў раней, нехта зрабіў пазней, тут прысутныя ўжо все гэты выбар зрабілі. І адзін з самых маладых, хто зрабіў гэты выбар, і, напэўна, калісь Сергей зрабіў гэты выбар там шмат гадоў таму назад, Анатоль Котаў зрабіў нядаўна. Анатоль Котаў далучыўся да нас, таксама мы яго не прадставілі, ён працуе у народным антыкрызісным кіраванні, якое стварыў Павел Латушка недавно. І Анатоль Котаў працаваў над шматлікімі праектамі ўнутры дзяржавы, і апошняя пазіцыя была ў адміністрацыі прэзідэнта. Але тут я да Анатоля хацеў ужо перайсці да сучаснасці. Мы ўжо не гаворым пра тое, хто калі там што і чаму перайшоў, а давайте гаварыць пра сучасную Беларусь, сучасную пазіцыю. Так? І тут пытанні, якія нам задаюць, і вот пытанне ад Константина Сіліча прыйшло таксама з залі, пра палітыку з Расіяй, адносіны з Расіяй. Чаму так адбылося, што так шмат гадоў
намаганнямі дыпламатаў, спадара Макея, усіх чыноўнікаў, якія працавалі з Макеямі, дыпламатаў. Беларусь як бы рухалася, нібыта рухалася на захад, але зараз уся праца была перакрэсленая. Чаму так адбылося? І другое пытанне, якімі гэтыя адносіны павінны быць у вашым бачанні. І гэта я задаю пытанне Анатолію, як самому маладому, магчыма, дыпламату з тут прысутных. Анатолий. Добрый вечер, коллеги. Честно говоря, здесь уже звучала неоднократно тема того, что белорусская классическая дипломатия, в том числе внутри системы, генерировала такой посыл о том, что Беларусь должна пройти своим путем эволюционного развития. И, в общем-то, в конце концов, всем было понятно, что нам так или иначе ближе демократический путь развития и ценностный подход. Тот подход, который фактически существует на Западе. К большому сожалению, все это оказалось большой иллюзией, и, в общем-то, эволюционный путь развития, в том числе о котором даже не так давно после августовских событий вспоминал министр иностранных дел Беларуси Владимир Владимирович Макей, которого приглашали на этот конгресс, но он по понятным причинам, скорее всего, проигнорировал эту историю, потому что сказать сильно нечего, потому что эволюционный путь развития, о котором мы говорили на протяжении 10 лет, и в который, в общем-то, я и многие мои коллеги, в том числе, я думаю, что присутствующие здесь бывшие послы Беларуси в различных странах верили, он оказался такой большой иллюзией, мыльным пузырем, и в итоге мы оказались там, где оказались. С другой стороны, восточный вектор политики всегда на протяжении точно последних 5-10 лет он точно так же не находился в руках Министерства иностранных дел Беларуси. И фактически все было сведено на уровне руководителей двух государств. Все вопросы решались как минимум на уровне глав правительства, но фактически политика между Беларусью и Россией строилась на отношениях двух лидеров государства. И такая монополия на контакты, она, в общем-то, сослужила всем плохую службу, поскольку можно практически со стопроцентной уверенностью утверждать, что события в Беларуси в августе этого года и после августа оказались для всех и для России в том числе большой неожиданностью. Никто не знает в России, с кем разговаривать, кроме Лукашенко. Он неудобен, но, скажем так, если Запад — это культура ценностей, и, в общем-то, есть готовность общаться с любой достаточно заметной фигурой, которая переходит на сторону добра, на сторону ценностей общечеловеческих, то в России это вопрос каких-то таких персональных отношений, которых по объективным причинам и субъективным причинам, благодаря определенной политике Александра Григорьевича, который, в общем-то, взял и монополизировал эти контакты полностью, этой фигуры, приемлемой для России, с которой они бы были готовы общаться и воспринимали бы как политика, наверное, на нынешний момент, на момент событий ее не было. Не факт, что она не появится, но, в общем-то, мы оказались в определенном тупике. И я очень рассчитываю, что совместными усилиями вместе с коллегами, которые присутствуют в том числе в этой панели, нам получится сформировать такую команду единомышленников, с которой Россия начнет разговаривать, потому что все чаще звучат тезисы о том, что нужно разговаривать с белорусским народом, с белорусским обществом, потому что, как ни парадоксально, но та ставка, которую Россия постоянно делала на протяжении 26 лет, и особенно сейчас, ставка на Александра Григорьевича, она играет на то, что Беларусь может поссориться с Россией, и, в общем-то, появятся антироссийские настроения просто по одной причине. Нас бьют, а вы нас не поддерживаете. То есть вот этот тезис, это повестка
дня она может из таких нормальных добрососедских отношений к Беларуси и России и абсолютно, скажем, такого не антироссийского характера белорусского протеста привести к тому, что такие настроения появятся. Потому что когда тебе на помощь присылают вместо, скажем так, просьбы остановить насилие очередную партию ОМОНа, это, в общем-то, о чем-то говорит, это разочаровывает. Есть надежда, и, в общем-то, президент России не так давно изменил риторику, потому что нужно искать какой-то выход из немножко тупиковой ситуации в Беларуси, когда нет информации, нет контактов, делать что-то нужно, нужно искать партнеров для диалога, и, честно говоря, вот мое, огромное пожелание, чтобы на Востоке нас услышали, что не нужно искать такую вот уже супер какую-то приятную фигуру, понятную для диалога. С обществом нужно строить диалог гораздо глубже, разнообразнее, с тем, чтобы были какие-то варианты. Когда у вас один канал получения информации, собственно говоря, тогда и получается такая неприятная история в двусторонних отношениях, которая, в общем-то, может породить, к большому сожалению, реально антироссийские настроения в Беларуси. Этого никто не хочет, поскольку, в общем-то, Беларусь настроена в любом случае иметь нормальные отношения со всеми своими соседями, не закрывать границы, не ссориться, не высылать послов, нормально строить отношения политика и бизнес, потому что, собственно говоря, это сейчас важно для любого государства, чтобы люди работали, чтобы выполнялись договоры, чтобы выполнялись договоренности, чтобы интересы бизнеса были защищены, чтобы, банально, не дипломатично скажу, чтобы партнеры друг друга не кидали. И вот России стоит просто уйти от традиций своих персоналистских отношений и посмотреть на все-таки те документы, которые они подписывают. И я уверен, что любой, жестко, может быть, непопулярно не звучало, любой политик будет более лоялен к любому из соседей, в том числе к России, чем Лукашенко, поскольку любой здравомыслящий политик прекрасно понимает, любой дипломат понимает, что договоры и договоренности нужно выполнять. Дякую, Анатолий. Я бачу, там Игорь хотел зреагировать сразу, так? Да, если можно, 3 фразы. Первое, здесь вопрос не только в личных отношениях, они есть, и я их наблюдал. Вопрос в том, что хотим мы того или нет, но есть многослойные связи, десятки тысяч, сотни связей между Беларусью и Россией. И понятно, что Россия хочет их сохранить. Понятно, что ей хотелось бы видеть какого-то предсказуемого своего. И не видя других, она пытается делать ставку на Лукашенко. И правда то, что она пытается дистанцироваться хотя бы от этих брутальных действий ОМОНа. То есть мы видели на протяжении 10 дней или 2 недель в каждом потоке дружбы жвачки по шпильке от Путина, от Пескова и даже от Лаврова. Все эти вещи были. И понятно, что если на кону не будет стоять шапка Мономаха, а у любого другого президента она не будет стоять в двусторонних отношениях, то, конечно, Россия должна понять, что любой демократический президент с учетом этого комплекса связей будет вынужден проводить политику особых отношений с Россией. Пусть он будет самый прозападный. Другое дело, что у президента Цепкала, у президента Тихановского, у президента Бабарика эти особые отношения будут совсем другие. Они будут более честные, более прагматичные, и это будет для той же России, я думаю, более удобно. Все равно ревизию нужно будет какую-то делать. А что касается Запада, то здесь, конечно, было понятно, что есть некий барьер, в который политика Макеи упрется. Как только станет вопрос, а что, куда дели 4, куда дели Гончара, или как станет какой-то другой вопрос, весь этот флер как бы уйдет. То есть пока что элементарная такое, как сказать, элементарная роль двуликого Януса. Поворачиваемся на Запад, говорим, слушайте, если вы нас толкнете на восток, нас же там сожрут. Поворачиваемся на восток и говорим, у нас вот границы союзного государства по Бресту, около Бреста муха не проползет.
То есть на самом деле, наверное, было не все так элегантно, хотя было в достаточно элегантных выражениях. Спасибо. Дякую, Ігор. І зараз Сергій Навумчик. Ось, я думаю, що тут буде трошки іншая позиція. Ці може Білорусь обвести себе за Росією, особливо тепер? Я відавочна буду апанировать шановному Анатолію Котову. Вот он сказал, что погоднение треба виконувати, ніяких антиросійських адносин, настроїв ніхто не хоче. Конечно, настрою супроть російського народу не хоче ніхто, навошта з сусідами сваритися. Так, але есть пагадненні, з яких Беларусь обов'язана вийти. Вот, я так розумію, що вот со спадаром Котовим Кремль би говорив, со мною би не говорив, але я все ж таки скажу, ми повинні вийти, Беларусь повинна вийти з союзної домови. Это абсолютно навязанная Лукашенком структура, коли он хотел занять, вот как раз таки взять шапку Мономаха, про что казав, пригадав Ігор Ляшченя. Беларусь повинна выйти з мытного союза. Это структура, створенная так само Лукашенком у оборону российских вытворцев. Один только авторынок российский 25 годов обороняли, и обороняли коштом белорусов. Белорусы пераплочвали просто шмат разов за гэтые замежные автомобили заходние. Ну, а колькі паклаў себе у кішэню Лукашенко, можно только здагадаться, Беларусь таксама повинна выйти з АДКБ. Причем з две першие позиции абсолютно легко, адносно легко в правовым сэнсе вырашаюцца, тому что они были подписаныя, калі Лукашенко де юре уже не был президентом. Пасля референдума 96 года, что фактично было конституцыйным переворотом, и пасля, что не менш важно, спынення ягоных, сцячэння яго пяцігадовых паўнамоцтваў. Беларусь можа развіваць добросуседскія, добрыя адносіны з Расіяй без усіх вот гэтых навязаных ёй фактычна і Крамлём, і Лукашэнкам дамоў. Крыху больш складана з АДКБ, з дамовай калектыўнай бяспекі, бо яна была подписана еще в 93 году, там голосовал Верховный Совет, хотя там так само есть проблема, але мы повинны разуметь, что АДКБ это цалком структура, якая суперечить Конституции Беларуси, 12-му, коли я не помиляюсь, артикулу, где декларуется, что Беларусь имкнется зрабіць свою тэрыторыю без'ядзернай зоны, а дзяржаву нейтральнай. Без'ядзерную зону мы маем, так вот, гэта цалкам не нейтралітэт, гэта блок, які кантралюецца па сутнасці расійскім генштабам на 90%, а фактычна это блок, які вораг, реально супрацьстаіць у военным сэнсе НАТО. І быць ва ўсіх гэтых структурах пры дэмакратычным прэзідэнце, які дэкларуе і, так сказаць, нейкія нацыянальныя інтарэсы, я лічу абсолютно немагчыма, таму што гэта супярэчыць нацыянальным інтарэсам. Хаця я разумею, што, відаць, нейкі пераходны этап павінен быць, і адразу, магчыма, гэта будзе цяжка зрабіць, але вось як асноўную мэту, скажем, нейтралітэт, палітычны, военны нейтралітэт, Беларусь павінна все ж таки мець на ўвазе, палітыкі, калі яны сабе лічаць беларускімі нацыянальнымі палітыкамі, таксама павінны мець на ўвазе, і да гэтага трэба імкнуцца. Дзякую. Дякую, спадар Сергей. Тут яшчэ Андрей Саннікаў падымаў руку. Я таксама прасіў бы Андрэя таксама адказаць, перайсці да будучыні у тым ліку. Мы зараз прагаварылі сучаснасць, як мы да гэтага прыйшлі, але і таксама пагаварыць, добра, калі гэта не Расія і калі гэта не ўразвяз, што тады? І, можа быць, таксама запаніруйце тым, хто выступаў да вас. Спадар Андрей? Дякую. Я хотел бы, по-перше, нагадать про регламент и про то, что мы все ж таки отошли от той темы, якая была заявлена. Я думаю, что тут, перш за все, диаспору, а это все ж таки нас злучили, как поразважать про то, что мы можем зрабіць, как дапамагчы сёння Беларусі ў складанай ситуации. То вось я хотел бы до больш практычных мэтаў таких наших абмеркаванняў вярнуцца. Але першая ремарка, гэта мае вялікае значэнне, калі сыходзіць. Вось я не абмяркоўваў сваё рашэнне пайсці ў адстаўку з Михаилом Николаевичем Чигирём, я даведаўся да гэтага пасля. Але вось хацеў бы нагадаць той факт, які, можа, нехта не ведае, можа, нехта забыўся. З ім павінны былі пайсці ў адстаўку 12 міністраў. І вось калі б яны вырашылі, тады у тым ліку Сенько, мой міністр у той час. І калі б яны вырашылі сысці ў адстаўку, то быў бы сапраўды крызіс, які бы патрабаваў вырашэння не праз рэферэндум незаконны,
які арганізаваў Лукашенко, а пра нешта іншае. Ну, а для мяне асабіста я лічу, што пасля забойств палітычных нельга было заставацца в гэтай сістэме. Наконт России я хацеў бы зноў-такі нагадаць, што гэта не Путин подпісаў саюзную дамову з Лукашенком. Подпісаў дэмакрат Ельцин. Подпісаў і фактычна дапамог Лукашенке правесці гэты рэферэндум ганебны 96-го года. Потому что ён быў тым чалавекам, які як прэзідэнт, законна абраны прэзідэнт России, памяняўшы падтрымку з боку Лукашэнкі на прызнанне рэферэндума, ён зрабіў тую сітуацыю, якая у нас называецца узурпацыяй улады, калі была знішчана падзел уладаў. То бок, гэта не залежыць ад кіраўніцтва России. Вось гэта сведчыць аб тым, што ёсць негатыўны фактор. Вось падчас Ельцина не было, можа быць, было такі перапынак у негатыўны фактары тоталітарызма, але ж імперскі фактор заставаўся заўсёды. І зараз гэта працягваецца. Бок я хацеў бы сказаць, што сёння не будзе такога, што Россия падтрымлівае Лукашенко, таму што нікога не бачыць. Не. Россия падтрымлівае аўтарытарных і дыктатарскіх кіраўнікоў па ўсей постсоветской прасторы і за межамі гэтай постсоветской прасторы. Давайте возьмем там Сірыю і іншыя прыклады можна прыводзіць. Але ведаеце, што цікава, што Россия можа падтрымліваць аўтарытарыяў і дыктатараў, але яна пагаджаецца з выбарам народа. Так адбылося ў Грузіі, так адбылося ў можна там казаць пра розныя фактары. Так адбылося ў Арменіі, так адбылося нават у былой Югославіі. То бок трэба, каб я хацеў бы сказаць пра тое, што тут для мяне будучыня відавочна, таму што я прадстаўляю грамадзянскую кампанію «Еўрапейская Беларусь». Я хацеў бы прывесці толькі адзін аргумент на карысць выбара Беларусі, таму што няма ніякіх законаў на ўсход ад Беларусі. Законы існуюць толькі на захадзе. Там пытанне выбора быць інтэгравацца ў Евросоюз, становіцца сябрам, гэта после прыйдзе, так? А законы, якія існуюць, мы павінны на іх кіравацца, каб просто закон быў у Беларусі сапраўды на найвышэйшай каштоўнасцю. Андрей, дзякую. Я яшчэ два слова, толькі два слова. Я хацеў бы сказаць, што зараз мы павінны заклікаць да санкцыяў эканамічных, торговых, фінансавых. Кропкавыя санкцыі супраць там чынавенства не дапамагаюць, я гэта ведаю. Мяне вызвалі толькі калі пачаліся эканамічныя санкцыі. І вось калі я пачаў з России, я хацеў бы сказаць, што дыаспора павінна заклікаць зараз да жорсткіх санкцыяў. І таксама да санкцый супраць России за падтрымку рэжыму Лукашэнкі. Таму што гэта рэжым забойцаў. І зараз гэтыя санкцыі павінны маральна звязвацца з вызваленнем палітвязняў. Я сёння даведаўся пра тое, што майму сябру, з якім я сидзеў, Ігору Аліневічу, зараз шыюць справу пра тэрарызм. Гэта жах, ведаеце, людзей забіваюць у турмах. І мы кажам пра нейкія санкцыі, калі там як великую перамогу нам абвесцілі сёння, што яшчэ 14 чалавек будзе ўключана ў спісак кропкавых санкцый. Не, вось гэта, і тут роля дыаспоры. Тут роля дыаспоры ў Еўропе, і тут роля дыаспоры ў Злучаных Штатаў. Давайте гэта выкарыстоўваць. Супер, дзякую, спар Андрэй, вы перайшлі да самага важнага пытання. Это што далей? І тут што можна зрабіць? Я хацеў бы, каб до нас далучыўся спадар Павел Латушка. Спар Павел, я спадзяюся, вы з намі, і тут адразу да вас пытанне. Окей, што яшчэ мы можам зрабіць у міжнародным напрамку і што могуць зрабіць дыяспары? Было шмат пытанняў пра гэта, пра ролю дыяспараў, пра ролю народных амбасадараў, пра лябіяванне санкцыяў. Давайте вось нейкі зараз тут у нашай цудоўнай кампаніі выпрацуем альгарытм. Дзякую вялікі. Прашу прабачэння, калі ў мяне хопіць батарэйкі, бо я толькі што быў на зуме 1,5 гадзіны разам са Светланай, практычна за ўсімі рэгіёнамі Беларусі, дзе ў нас актыўная дваравая актыўнасць. Дарэчы, там ставіліся пытанні і
і прашу прабачэння, што з гэтага прычыны позна далучыўся. Там ставіліся пытанні знешнепалітычнага характара, перадусім у двух кантэкстах. Першае, ці ёсць пагроза рэальнай анексіі з боку Расіі тэрыторыі Беларусі эканамічнай, палітычнай, вайсковай. І другая праблема – гэта чаму не рэагуе даволі адназначна і станоўча Еўрапейскі Саюз на тую драматычную сітуацыю, якая адбываецца ў Беларусі. Мы павінны сапраўды зараз сказаць больш пра тое, што мы павінны зрабіць сёння дзеля таго, каб самалёт адляцеў. Зразумела, не забываючы, што наступіць заўтра, і заўтра нам трэба не давесці сітуацыю да хаоса ў краіне. Калі хаос, гэта могуць быць рэваншысцкія захады з боку ўнутраных сілаў, якія захочуць перахапіць сітуацыю ў краіне, і можа быць вонкавы ўплыў, таксама які захоча ўзяць пад кантроль Беларусь. Так што, робячы ўсе крокі з пункту гледжання стымулявання адлёту самалёту ці фактычна такога актыўнага у рамках міжнароднага права і ўнутранага заканадаўства прэсінга, мы павінны думаць, каб не дапусціць сітуацыю хаоса ў краіне пасля. Вось менавіта гэта ідэя ў нас была і стварэнне антыкрызіснага кіравання, якое мае на мэце менавіта працаваць на тое, каб самалёт адляцеў, і з другого боку паспрабаваць выпрацаваць схему, алгарытм людзей, структуры, якія маглі бы ўзяць пад кантроль сітуацыю ўнутры Беларусі. Зразумела, мы не прэтэндуем на выключнасць. Зразумела, мы гатовы далучацца да кожных груп, ініцыятыў, структураў, якія гатовы будуць взяць за сябе гэтую адказнасць, ці самі прыняць да сябе такія структуры, але мы павінны пра гэты заўтрашні дзень таксама не забывацца. Але галоўнае, вось калі наступіць гэты дзень і як нам зрабіць, каб ён хутчэй наступіў, што можа зрабіць дыаспара. Я тут са спадаром Саннікам абсалютна згодны. Мы павінны ажыццяўляць вельмі моцны прэсінг з пункту гледжання павелічэння эканамічных санкцый. Дарэчы, пра гэта казалі сёння людзі падчас зуму са Светланай, у якой я прымаў удзел. Яны казалі менавіта з такой надзеяй і нават с просьбами, с докладными прапановамі павялічваць эканамічны ціск. Бо эканамічная сітуацыя ў Беларусі вельмі дрэнная, яна крызісная, яна фактычна дэфолт, і трэба зрабіць, можа, некалькі такіх вострых крокаў на знешнім полі, якія маглі бы прывесці да таго, што Лукашэнку не ўдасца ўжо плаціць за свой ОМОН, за войска, за іншыя вайсковыя структуры, дзеля таго, каб утрымацца пры ўладзе. Тут што можна зрабіць? Першае, мы кажам пра спіскі. Сапраўды мы шмат пра гэта кажам, але тое, што мы дабавім у спісак 40 асобаў 14, гэта не вырашэнне пытання. Таму мы павінны сканцэнтравацца ўсе разам, усе ініцыятывы, усе праекты, штаб, антыкрызіснае кіраванне, коордынацыйны савет, усе праваабарончыя арганізацыі і скласці абсалютна максімальна шырокі дакладны спісак і прадставіць яго ад імя нацыянальнага лідера Светланы Ціхановскай на разгляд Еўрапейскага Саюза, Злучаных Штатаў Амерыкі, Канады, Великабрытаніі і дабівацца далучэння да гэтага спіску яшчэ іншых краінаў. Але гэта можа не толькі што можа спрацаваць. Эканамічныя санкцыі – гэта актывы, арыштаванне ўсіх актываў нелегальных, якія знаходзяцца па-за межамі Беларусі, якія створаны Лукашенко ці кампаніямі, які ему належаць. Арыштаванне ўсіх актываў менавіта гэтых кампаній і забарона на правядзенне гандлёвых, фінансавых, банкаўскіх аперацый гэтымі кампаніямі. Для гэтага трэба наняць кампанію фінансавай выведкі, якая бы знайшла усе гэтыя грошы, бо мы ведаем, мы маем шмат інфармацыі, але мы не ведаем, як з ёй працаваць. Так вось фінансавая кампанія, гэта каштуе грошы, якая на прафесійным узроўні магла бы давесці гэтай справы да суда і пазней заблакіраваць гэтыя сродкі. Што тычыцца кропкавых галіновых санкцый, мы маем прыклады такія, калі Злучаныя Штаты Амерыкі рабілі гэтыя кропкавыя санкцыі ў адносна да Белнафтахім. Я думаю, што гэтым крокам таксама можна ісці. Конечно, мы перажываем за тое, што гэта перадусім будзе ціск на грамадзянаў нашай краіны, які і так знаходзяцца ў вельмі дрэнным эканамічнай сітуацыі. Але нам падаецца, ўсё ж такі большасць, я гляджу, людзей так кажа, мы гатовы пацярпець месяц, 2, 3, але каб сітуацыя ўжо змянілася нарэшта, мы не гатовы цярпець яго больш гады. Сёння мы павінны аргументаваць у Еўрапейскім Саюзе ўсіх міжнародным партнёрам, што ў Беларусі створаны ваенны рэжым.
фактычна ён прызначае генералаў кіраўнікамі рэгіёнаў. Усе, хто сядзіць у яго на нарадах, гэта людзі ў пагонах альбо пад цывільнымі убраннямі, у іх зорачкі. Я іх всех шмат каго ведаю, ну не з усімі знаёмы, конечно, шмат каго ведаю, і гэта фактычна вайсковы рэжым, які кіруе наступны крок. Як бы ён не казаўся сярэднетэрміновым, але мне падаецца, што гэта можна рэалізаваць вельмі хутка. Гэта стварэнне ўрада. Урада не дзеля таго, каб стварыць нейкую структуру дадатковую. Урад, які будзе легітымізаваны праз некаторыя краіны. У нас ёсць уже адвакаты, якія гатовы за гэта займаюць досвед. Дае нам магчымасць не толькі арыштаваць усе актывы, але вярнуць іх адразу на рахункі, якія адразу, калі наступіць адлёт самалёта. Гэты урад нам дае магчымасць заняць месца ў міжнародных арганізацыях. Гэты урад нам дае магчымасць ствараць дыпламатычнае прадстаўніцтва. Гэта нават сам факт аб'яўлення такога ўрада і першыя краіны, якія яго прызнаюць, гэта вельмі моцны дэстабілізуючы момант на Лукашэнку. Гэта рэальнасць тады ўлады. Я не думаю, што па гэтым шляхам ісці, бо у нас вельмі матываванае грамадства на сёння стварылася. Ну, гэта як ідэя, як прапанова для абмеркавання. Дякую, гаспадар Павел. І тут я хацеў коротка задаць пытанне таксама спадару Валеру Цапкалу. Пытанне, ў прынцыпе, тое самае. Так? Што яшчэ? Санкцыі эканамічныя разабраліся ЕС. Асабістыя санкцыі разабраліся, абавязкова трэба рабіць. Падтрымка лабіявання інтарэсаў Беларусі, безумоўна. Што яшчэ? Только вельми коротко. Вообще-то вопрос санкций очень непростой. То есть в мире не было ни одного случая, когда экономические санкции сработали. Мы это тоже должны отдавать себе в этом отчет. Да, они могут иметь гуманитарный характер, как вот в случае с Андреем Санниковым. Да, наверное, так сказать, вот это принудило к тому, что люди были освобождены. Но на самом деле это, может быть, был вопрос санкций, а может быть, это был вопрос просто торговли. То есть Лукашенко, Запад давал деньги за то, чтобы освободили политических заключенных. Значит, что касается, допустим, даже таких вот стран, как Ирак, мощные санкции ООН, Иран, санкции против Ирана, очень мощные, серьезные санкции. Не видно, чтобы это хоть каким-то образом, сработало, и Саддам Хусейн бы пал, так сказать, или пал бы там кто-то другой. Другое дело, если мы говорим о санкциях индивидуальных. Вот по примеру списка Магнитского. Да, там, когда личные счета людей арестовываются, фирмы, которые с ними непосредственно ассоциируются, так сказать, вот, их счета закрываются. Значит, фирмы, которые, так сказать, служат карману. Но я еще раз здесь подчеркиваю, здесь тоже надо быть аккуратным, потому что понятно, что есть, допустим, компании, но я могу условно привести там... Коротко, потому что или Корона, к примеру, магазин, да, когда Лукашенко просто говорит, давайте мне деньги, и люди вынуждены давать ему деньги. То есть, если вы примерно представляете, как работает белорусский режим, да, вы должны понимать о том, что люди либо живут в Беларуси, либо работают, либо не живут в Беларуси. Но если Лукашенко приходит к Топузидису, да, и говорит, дай деньги, то Топузидис дает ему деньги. Но это абсолютно не служит основанием для того, чтобы накладывать на него санкции. Потому что он по-другому существовать не может. Другое дело Дана Холдинг, там другое дело компания, которая занимается выводом средств бюджетных, вот это BigCloud, которая, бюджетные деньги выводятся в офшоры, да, через инструменты BigCloud. Я еще могу много привести примеров, торговля нефтепродуктами, компании, которые эксклюзивно получают от Лукашенко некие уступки. Валер, зразумели. Зараз просто вельмі мало часу засталося, так? Мы бы хотели попросить Святлану Буслаўскую з зала, калі яна можа подключиться, ці Олеся Рапеку з вашими питаннями. Пакуль подключается нехта з вас, спадар Андрей, 30 секунд, зреагуйте. Вы хотели? Так, 30 секунд. Мы все ж таки отошли от темы. То, что санкции не працуюць, это хлусня, потому что тоталитарный Советский Союз и социалистический лагерь навіта санкции порушили, допомогли знищить. Но это не произошло за 1-2 месяца. Санкции это не стратегия, санкции это инструмент. Я не хотел бы тут дискуссию. Добро. Это хлусня. Вы назвали это хлусня. Это хлусня, что санкции...
Добра, давайте мы тут зараз перарвемся і зараз запытаемся у аўдыторыі. Ёсць, паслухаем святла. Не, так я ж не сказал, я не гэта Старый, я думаю, что мы не будем зараз рухаться у санкций, я разумею, что... Не у санкций. Я хотел бы зноў-таки дыаспоры параіць абапірацца таксама на дыаспоры іншых краінаў, якія пацярпелі ад таталітарных сістэмаў. Кубінцаў, украінцаў, і праз них таксама з іх дапамогай месседж дасылаць па Беларусі. Гэта будзе вельмі эфектыўна. Дзякуй. Добра, тады давайте зараз трошки адкладзем санкцыі, добра? Адкладзем санкцыі і зараз падумаем, што яшчэ. Конкретно да Ігора Ляшчэні было пытанне, пакуль наша калі можа падключыцца, было пытанне пра паслоў. Ці варта прадстаўнікам дыяспары лабіяваць на карысць сваіх паслоў? Я разумею, што гэта можа быць у фармаце выходзіць на тых, хто падтрымаў, напрыклад, пратэст, а можа быць ствараць свае альтэрнатыўныя пасольствы. Это было пытанне ад Яны Берагавой. Игорь, до вас конкретно вы почнете, добро? Але вельми коротко, добро? Давайте до 30 секунд. Ну, во-первых, я думаю, что есть смысл, если бы диаспора подавила вместе, кстати, с Евросоюзом, с Брюсселем на тех моих коллег, которые, в принципе, создавали смешные поводы, чтобы люди не могли голосовать. Это уже занадто. Второе. Что касается, у нас интересный феномен. Диаспора-то оформилась на волне протестного движения, и там, где ее раньше не было. Поэтому я думаю, что в каждой стране они могут быть источником распространения как минимум своей информации, правдивой информации и помощи, сбора помощи для тех, кто пострадал. Эти два минимальных вещи, которые можно сделать. Добра, што можна зрабіць? Это пытанне да ўсіх прысутных, каб рэшта дыпламатаў, але і таксама чыноўнікаў пераходзілі на бок людзей. І ці ёсць у гэтым роля дыяспары? Да, я думаю, што трэба ажыццяўляць вельмі актыўную ізаляцыю ўсіх паслоў Беларусі, працуючых за мяжой. Яны павінны быць перапынены ўсе кантакты з дыаспарамі, ну гэта як падставовая рэч, але зразумела, што вельмі важна дабівацца мінімізацыі, наколькі гэта магчыма, кантактаў з міністэрствамі замежных спраў, з урадавымі структурамі, з парламенцкімі структурамі. Я памятаю, калі я працаваў паслом Польшчы і былі ўведзены санкцыі ў адносінах да Беларусі, то тыдзень я заўсёды успамінаў гэтую сітуацыю, месяц не званіў тэлефон. Вось гэта вельмі псіхалагічна працуе на чалавеку. Ён не разумее тады, што ён там увогуле робіць. Але адначасова, калі з гэтым будзе ісці прэсінг, будуць лісты, акцыі пратэста і гэтак далей. Я магу нават скласці пералік усіх амбасадараў, якія хістаюцца. І вось менавіта з гэтымі, якія хістаюцца, трэба вельмі актыўна і працаваць. І мы бачым, што менавіта паддатлівая найбольш гэта дыпламатычная структура. Ну як паддатлівая? У добрым сэнсе, бо мы больш як бы разумеем правілы дэмакратычных дзяржаваў, свабоду правоў чалавека. Дзякую. Дзякую, Сварпал. У нас 90 секундаў засталося. Александр ўжо глядзіць на нас суворымі вачыма. Спадар Сергей, існыя структуры беларускай дыяспары, старой дыяспары яшчэ называюць, як яны могуць супрацоўнічаць з новай дыяспарай? Калі гаварыць пра раду БДР, дык рада БНР абсолютно адкрытыя да супрацоўніцтва, там, дзе ёсць прадстаўнікі рады, ёсць сайт рады, далучайцеся, але я яшчэ хочу сказаць вельмі важную рэч пра ролю дыаспары. У такім глобальным пытанні, вельмі небяспечным. Зараз Лукашенко спрабуе арганізаваць вось гэты свой народны хурал, сход, так званыя канстытуцыйныя рэформы правесці, гэтак далей, чым адцягнуць сабе час. Дык вось дыаспары у кожнай у сваёй краіне павінны былі пераканаць палітыкаў і кангрэсменаў, калі гэта ЗША, і дыпламатаў, так сказаць, і што ніякіх канстытуцыйных працэсаў там няма, ніякага дыалогу з грамадствам няма, бо дыалог будзе весціся столькі з падстаўной апазіцыі. Гэта вот вельмі важны момант, мне здаецца. Дзякую вялікі. Я думаю, што тут нам уже трэба завяршаць. Тут Миколай Щерба сказаў, што трэба падтрымка народнаму пратэсту, а санкцыі гэта падтрымка. Просто читаю каментары. І давайте будем заставацца на сувязі. Мы уже перабралі наш час. Я просто падсумую вельмі коротка за ўсіх. Значыцца, першае, кожны робіць выбар, і людзі яшчэ не позна перайсці, і дыпламаты, і чыноўнікі, яны просто чакаюць патрэбнага моманту, але не ведаюць, куды пераходзіць. Мы павінны ім стварыць неабходныя стымулы, каб яны гэта зрабілі. Другое, Беларусь трапіла ў абдымкі Расіі па віне Лукашэнкі, і тое, куды мы прыйшлі, гэта, ў прынцыпе, звязана з тым, што беларуска-расійскія адносіны не будаваліся дыпламатамі, а будаваліся
на основе сяброўства двух асобаў, двух палітычных лідараў. Наступнае, у нас ёсць магчымасць павярнуць усё тое, што зараз натварыў Лукашенко, але для гэтага трэба думаць сучасна і быць адкрытымі на ўвесь свет, і для гэтага трэба супрацоўнічаць і з усімі суседзямі і захадамі ўсходам. Наступнае, я спрабую просто падсумаваць, трэба зараз аказваць ціск, і роля дыяспараў крытычна важная. Вельмі важна ізаляваць паслоў, каб яны тэрмінова рабілі выбар, на чыім яны баку. Таксама падтрымліваць сваіх паслоў, ствараць уласнае прадстаўніцтва, лябіяваць на карысць санкцыяў, асабістых як мінімум, наконт эканамічных кансэнсусу у нас тут няма, ці трэба яны ці не, але ёсць меркаванне, што менавіта санкцыі вызвалялі палітвязняў, і менавіта санкцыі дапамагаюць народнаму пратэсту. І трэба супрацоўнічаць тым групам, якія ўжо існавалі раней, тым, якія паўсталі цяпер. Это вот апошняе, што сказаў Сергей Навумчык. Добро. Спасибо большое. Очень интересная дискуссия. Я надеюсь, что на базе этой дискуссии создастся рабочая группа, и мы вместе будем работать над тем, чтобы в том числе и помогать диаспоре, помогать нашей родине. Потому что со своей стороны скажу, действительно, по всем диаспорам сейчас идут, я не скажу скоординированно, но просто в каждой диаспоре каждый пытается работать со своими политиками, со своими парламентами, в том числе и по санкциям, по каким-то выступлениям. Наша канадская диаспора была... Точнее, наше канадское правительство было одной из первых, кто не признал выборы, например. Вы знаете про недавнюю ноту недоверия Маккею, которую выпустили, и подписали 62 страны и 840 городов. И поэтому я надеюсь, что мы сможем разработать какой-то концепт работы вместе и вместе построим новую Беларусь, открытую для всех стран, для Запада, для Востока. Спасибо вам огромнейшее.